Сёння чакаю гасцей і буду частаваць іх вось такім пірагом. У Літве гэтую выпечку называюць шакоціс, а на Гарадзеншчыне падобнае вельмі печыва клічуць банкухаю. Загадка гэтага печыва ў тым, што яно вось такое, падобнае на божыка, але вельмі смачнае. Усярэдзіне будзе полым абсалютна. А як яно робіцца? Першапачаткова адзяваецца на пустую такую трубу, а потым гарызантальна вось так круціцца, і цеста сцякае як сталакціты ці сталагміты, і ўтвараецца вось такая выпечка. Галоўныя кампаненты цеста для банкухі альбо шакоціса гэта мука, цукар, шмат яек. А далей кожная гаспадыня мае сваю таямнічку, свой сакрэцік. Калі ў вас пяклі нешта падобнае, раскажыце таксама, бо вельмі цікава, чым харчаваліся беларусы, якія ў іх традыцыйныя былі смакоткі.